Слухай, а наколькі тыпова, вось, ну, наколькі зараз рожаюць, заводят детей? 3 – это уже зашмат. 3 – это шмат для итальянцев, так. да? Италийцев. Да, 1-2. Это вельми звязано з эканамічным. Эканамічны ўплыў, але увогуле моладзь зараз ёсць такая тэндэнцыя, што каб пажыць для сябе не... Гэтая гісторыя ажаніўся адразу, каб завесці дзяцей і маладымі. Яна датычыцца, вось маі суседзі, якім 75. Да? А ўжо пасля іх все менш і менш гэта бачна. Не ствараюць сем'і рана, то бок до 30 гэта ўвогуле дзіцёнак па італійскіх мерках. Можна яшчэ сябе шукаць, кар'еру рабіць і сустракацца пры гэтым, але нават жыць сумесна можна не жыць. Да? То бок, калі тут нараджаецца 40, ні ў кога нават пытання не з'явіцца, што гэта «ой, так позна», не будзе такога тут.